Рэгіянальны этап рэспубліканскага конкурса прафесійнага майстэрства WorldSkills у Брэсцкай вобласці сёлета арганізаваны ў маштабным і яскравым фармаце. Пляцоўкай для яго правядзення стаў лядовы палац у Баранавічах, дзе сабралося больш за 100 навучэнцаў і студэнтаў розных устаноў адукацыі вобласці, а таксама маладых рабочых ва ўзросце да 20 гадоў. Проведение конкурсов профессионального мастерства – это всегда определенного рода срез, который позволяет увидеть, на каком этапе развития находится то или иное направление деятельности. И для нас очень важно, особенно в год 80-летия в системе профтехобразования, увидеть место Брестской области в целом Республики Беларусь, в народно-промышленном комплексе, чтобы обозначить не просто какие-то результаты, но и увидеть, куда мы должны развиваться, двигаться. Конкурс праводзіцца больш чым па 20 кампетэнцыях. Сталярная справа, рэстаранны сервіс, дашкольная адукацыя, тэхналогія моды. Свае таленты дэманструюць візажысты і парыкмахеры, будаўнікі, аграномы, праграмісты, геадэзісты. Кухары спаборнічаюць у майстэрстве прыгатавання страў, а муляры ва ўменні ў бураванні. Прафесійныя якасці ўдзельнікаў ацэньваюць нацыянальныя эксперты і прадстаўнікі абласнога журы. Всегда мечтала стать поваром. Учусь, я после 11 поступала, учусь только год. В конкурсе таком впервые, очень сложно, нервно это все. Готовим мы закуску из яйца, основное блюдо из птицы и 2 обязательных гарнира. И все это по времени. Справимся. Выбрал профессию каменщик, потому что она мне нравится с детства. Папа работал каменщиком, и я всегда видел его в работе, и поэтому мне понравилась эта профессия с детства. Вот. На соревнованиях задание очень сложное, но есть настроенность на победу и старание только и все. Таксама падчас конкурса праходзяць разнастайныя майстар-класы, прэзентацыі, навукова-практычныя канферэнцыі і профарыентацыйныя інтэрактыўныя выставы. Конкурсы профессионального мастерства прежде всего нужны для повышения привлекательности профессий, для того, чтобы показать нанимателям, насколько уровень квалификаций, полученных в профессиональном образовании, способствует развитию экономики. И, конечно, для того, чтобы обновлять содержание профессиональной подготовки, ориентируясь на стандарты мирового уровня и внедрение новых технологий в образовательный процесс. Конкурс праходзіць на працягу 4 дзён. Па яго выніках будуць вызначаны лепшыя з лепшых у кожнай кампетэнцыі. З іх сфарміруюць зборную каманду, якая будзе адстойваць гонар Брэшчыны на рэспубліканскім этапе конкурса. Дарэчы, Брэсцкая вобласць звычайна мае на ім вельмі высокія вынікі. За апошнія некалькі гадоў нашыя землякі заваявалі там 13 медалёў. Больш таго, многія з гэтых узнагарод былі пацверджаны і на міжнародным узроўні. Алена Ракудзія, Мішук, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія Брэст.